Працягваем чытаць меч князя Вячкі Леаніда Дайныкі. На беразе пагранічнай рачулкі злезлі з коней. Рыцар Данііл і князь Вячка апусціліся на калені. Кляліся зямлёй, вадой і крывёю. У вогнішча, якое хуценька расклалі мечаносцы, кінулі злепленыя з зямлі невялікія шары. Перад гэтым поп Сцяпан кароценькім кордам зрабіў надрэз на вялікім пальцы левай рукі ў князя і ў рыцара. Кроплямі іхняй крыві расчырвоніў земляныя шары. «Мір зямлі, вадзе і чалавечым душам», – сказаў Вячка. «Мір зямлі, вадзе і чалавечым душам», – паўтарыў Данііл. І ў гэты час граф Пірмонт з перакошаным ад нянавісці тварам схапіў загадзя падрыхтаваную вялікую палатняную торбу, у якую насыпаюць коням авёс, падбег да Вячкі ззаду, ускінуў яму на галаву торбу, рэзкім рыўком паваліў князя на спіну. «Здрада!» – закрычалі кукійноскія воі і адразу ж упалі пад мячамі тэўтонаў. «Малайчына, граф!» – сказаў Пірмонту Данііл, узнімаючыся з зямлі. «Лёгка ж мы з табой упалявалі гэтага звера». Поп Сцяпан стаяў побач. Крыж дрыжаў у ягоных руках. Вочы заліваў халодны смяротны пот. «Клятва адступнікі!» – тонкім голасам закрычаў поп. «Ты цалаваў святы крыж! Бог пакарае, страшна пакарае цябе!» Ён замахнуўся крыжам, хацеў ударыць Данііла, але рыцар спрытным рухам заламаў яму руку. Сказаў: «Дзе ты бачыш святы крыж? Гэтыя дзве жалезкі, якія ты звязаў конскім воласам?» Ён наступіў нагою на крыж, усміхнуўся. «Вось і ўсё. І няма твайго крыжа, дзікун. Ісцінны і адзіны крыж у Рыме. Запомні гэта назаўсёды. А зараз я, рыцар Данііл, дарую табе жыццё. Ідзі, вяртайся ў свой кукійнос». І тут Данііл уздрыгнуў, міжволі зрабіў крок назад. На ягоных вачах доўгія цёмныя валасы айца Сцяпана зрабіліся белымі-белымі, як студзеньскі снег. Вячка ляжаў з торбаю на галаве. Рукі і ногі ягоныя ўжо закоўвалі ў кайданы. Потым Данііл наступіў правай нагой князю на грудзі, урачыста абвясціў: «Кароль Кукійноса, я, рыцар Данііл, аб'яўляю цябе сваім палоннікам». Як я мог паверыць ім, думаў Вячка, лежачы з торбаю на галаве на зямлі, у той час, як мечаносцы, смеючыся, падсілкоўваліся. Пэўна, стаміўся я. Рашыў трошкі перадыхнуць, сабрацца з сіламі, заключыўшы перамір'е. Дапамогі з Полацка няма. У ланцугах яго везлі па той самай зямлі, дзе ён нядаўна з мячом у руцэ на хутканогім войскім кані імчаўся штурмаваць Гольм і Рыгу. «Чаму тут, на гэтых берагах, шмат бурштыну?» – падумаў раптам зняволены князь. Гэта слёзы людзей, якія запякліся пад ветрам і сонцам. Зноў дзяцінства прыгадалася яму. Успамінамі пра дзяцінства ахоўваў, адгароджваў ён сваю душу ад жорсткай скрухі і знявагі палону. Любіў ускочыць на каня і без сядла імчаўся ў лугі, на лясныя паляны. Змрок стукаўся ў грудзі. Кажаны віліся над галавою. Спалоханыя зайцы і казулі ратаваліся хто як мог. Кіпеў над галавой нябесны блакіт, уздрыгвала зямля. Чулася бушаванне ветру ў далёкіх лясах. А ён імчаўся, імчаўся. Ён рос і пачынаў разумець сваю зямлю, свой край, людзей гэтага краю. Працавіты, мужны, цвёрды народ бачыў ён вакол сябе. Чалавек да чалавека падбіраўся тут, як каменьчык да каменьчыка. Нязломнай сцяною ўставаў полацкі люд на шляху прыблудаў тэўтонаў, хцівых ненажэрцаў, якія чорнымі вужакамі хацелі прапаўсці на ўсход па берагах Двіны. І калі споўнілася Вячку 16 санцаваротаў,
Пакляўся ён у Полацку, у святой Сафіі, што да апошняга дыхання будзе браніць сваю зямлю. У Рызе Вячку павезлі на епіскапскае падвор'е. Выйшлі з капэлы Альберт з Генрыхам, і Альберт, наліваючыся жорсткай чырванню, закрычаў кнехтам: «Раскаваць!» Падбег да князя, сам паспрабаваў зняць з яго ланцугі, але жалеза ёсць жалеза, і давялося чакаць каваля. Тоўсты, нетаропкі каваль прыйшоў з усім сваім інструментам, выцер мяккім кулаком бліскучы ад поту лоб, ні разу не глянуўшы Вячку ў твар, раскаваў яго. Кукійноскага князя павялі ў пакоі епіскапа. Вячка расціраў знямелыя ад халоднага жалеза рукі, у якіх, здавалася, спынілася кроў. Ён быў, як у нейкім сне, ішоў, дыхаў, бачыў людзей і бачыў вінтавую лесвіцу перад сабою, бачыў высокія дзверы, на якіх былі выразаны крыжы і анёлы. Ён бачыў, як нямы служка епіскапа нялоўка спатыкнуўся на парозе, ледзьве не ўпаў, і епіскап так глянуў на служку, што той пабялеў, змізарнеў ростам. Вячка сеў на мяккі пуф. Альберт, Генрых і тлумач Фрэдэрык стаялі насупраць. Свечак не палілі, бо яркае дзённае святло шырокімі струменямі урывалася ў пакоі праз вокны, зашклёныя каляровым венецыянскім шклом. Толькі там, дзе на глухой сцяне вісела распяцце Хрыста ў цярновым вянку, было змрачнавата, бо прамені сонца не даляталі датуль, расквечвалі бліскуча нацёртую воскам дубовую падлогу. «Рыцар Данііл горш за язычніка», – сказаў епіскап. «Парушыў клятву, дадзеную на святым крыжы. Наш капітул пакарае яго. Мы адбяром яго лен, які ўручыла яму рыжская царква». Генрых і Фрэдэрык згодна кіўнулі галовамі. Вячка маўчаў. Кароль Кукійноса, пэўна, стаміўся. Падышоў да Вячкі Альберт і паклікаў: «Імануіл!» На парозе з'явіўся нямы служка. «Дзе мая дачка?» – глянуў у шэра-сталёвыя вочы епіскапу Вячка. Гэта былі першыя ягоныя словы за доўгі час палону. «Няхай манашка Эльза прывядзе князёўну», – загадаў Альберт Імануілу. Цяпер ужо Генрых адчуў, як падступае да сэрца нясцерпнае хваляванне. Хутка павінны былі прывезці Соф'ю. Як сустрэне яна бацьку? Як гляне на яго, што скажа? Больш года выкарчоўваў ён, Генрых, з дзіцячай няспелай душы валуны язычніцтва. Святым словам здзіраў, выпальваў з яе каросту крывіцкай мовы. Увялі Соф'ю. Манашка Эльза і абаціса Марта стаялі побач з дзяўчынкай. «Дочачка моя!» – парывіста ўзняўся Вячка. Соф'я паглядзела на яго, потым на абацісу Марту, потым на Генрыха. «Я твой бацька!» – падышоў да яе, пагладзіў дачыны светлыя валасы Вячка. «Нібы ты не пазнала мяне, хіба не помніш?» Ён з такой надзеяю, з такім болем пазіраў на дачку, што абацісты Марты нечакана павільгатнелі вочы. Генрых нешта шапнуў Соф'і, і маленькая князёўна, гледзячы паўз бацьку ў вузкае асветленае жоўтым сонцам акно, сказала некалькі незразумелых слоў. Голас быў роўны і сухі, быццам драўляны. «Што яна гаворыць?» – разгублена глянуў на Тэўтона Вячка. Князёўна Соф'я сказала, што яна дачка апостальскай рымскай царквы, растлумачыў Фрэдэрык. «Рымскай царквы?» – здзівіўся, пабляднеў Вячка і аж зрабіў крок назад. «Але ж яна моя дачка, моя! І княгіня нябожчыца з Веніславы. Можа, яна хворая? Соф'я, Соф'ечка, я прыйшоў па цябе, успомніла мяне, успомніла Кукійнос». Ён схапіў бледную тонкую дачыну руку, пагладзіў яе, потым пацалаваў. Князёўна раптам заплакала. Срэбныя ручайкі слёз густа і нястрымна пакаціліся з вачэй. Яна затрымцела ўсёй сваёй істотаю. Сказала: «Татачка,
Вось гэтая Эльза прымушае мяне гаварыць па-іхняму, б'е мяне. Я скручу табе шыю, чорная сава, ірвануўся Вячка да Эльзы. Манашка с абацісаю, быццам бура іх падхапіла, вылецелі з епіскапскіх пакояў. «Выведзіце князёўну!» – закрычаў служкам Альберт і нават нагамі затупаў. Тыя спалохана схапілі пад рукі Соф'ю і зніклі за дзвярамі. У пакоі наступіла цішыня, халодная, гняўлівая. Другую сядміцу быў Вячка ў рызе. На Вялікдзень Альберт шчодра частаваў кукійноскага князя. Праз дзень да Вячкі прыводзілі дачку, але толькі на некалькі імгненняў і адразу ж зноў забіралі ў манастыр. Часцей сустракаўся з князем Генрых. Прыходзіў, шнураваў няспынна па пакоі, гаварыў пра любоў да бліжняга, пра вялікія міласці, якія сыпае Бог сваіх верных сыноў. Вячка маўчаў. Як я мог паверыць ім, думаў Вячка бяссоннымі начамі. Мінуў Вялікдзень, і Альберт, павёўшы сваё войска на поўдзень ад Рыгі, прыгнаў у горад натоўп змардаваных палонных прусаў. Гэта былі высокія, светлавалосыя людзі з прамымі буйнаватымі насамі. Іх адразу ж прымусілі працаваць на будаўніцтве гарадской сцяны. Прусы пад наглядам латнікаў епіскапа капалі ямы, білі каменне, мясілі гліну, сплаўлялі па дзвіне плыты. Адзін з прусаў упаў са сцяны і зламаў нагу. Нагу яму вылечылі, і Альберт прыставіў пруса як служку да палоннага кукійноскага князя. Напачатку яны не разумелі адзін аднаго. Палонны палачанін і палонны прус. Маўчалі, думалі кожны сваё. Але няволя збліжае самых розных людзей, і паступова яны адкрыліся адзін аднаму. І аказалася, што ў іхніх мовах нямала падобных слоў. Я жыў на беразе мора, павольна, каб Вячка яго разумеў, гаварыў прус. Імя маё табе, князь, ведаць не трэба, заві мяне прусам. У мяне была жонка Данута і 3 дзяцей. Прыйшлі псы з Рыгі, і мая сям'я, як і ўсе нашы суседзі, схавалася ў зямной пячоры пад каранямі свяшчэннага дуба. Але рыжскія псы каля ўваходу ў пячору расклалі велізарнае вогнішча, у якое кідалі яловыя лапкі, мухаморы, шышкі, мох. Дым забіў усіх. Я нават не бачыў трупы маіх дзяцей і маёй жонкі. Як я хачу адпомсціць тэўтонам. Я таксама хачу, прус, даверыўся Вячка. Давай думаць разам, што нам рабіць. Добра, князь, адразу ж згадзіўся прус. Мы не можам справіцца з тэўтонамі сілаю. Нас двое, мы ў палоне. Толькі розум і хітрасць могуць нам памагчы. Хітрасці ж нам трэба вучыцца ў тэўтонаў. Пасля гэтай размовы Вячка доўга не мог заснуць. Ён быў цалкам згодзін з прусам. Так, хітрасцю бяруць тэўтоны, а яшчэ бяруць сваёй дысцыплінай, арганізаванасцю. Князь Вячка з кожным днём усё больш цішэў. Вочы памякчэлі, сцёрся з іх металічны халодны водсвет. Аднойчы князь нават папрасіўся паслухаць месу, і святыя песні, відно было па ўсім, уразілі яго, ашаламілі. Некалькі дзён ён хадзіў задумлівы, ціхі, толькі слабая усмешка набягала зрэдчас на твар. Яму дазволілі адлучацца на падвор'е, і ён блукаў каля шэрых каменных сцен, разглядваў шчыліны ў сценах, мох, што вырас у гэтых шчылінах. Напаткаў лужок з аксамітна-зялёную травою, сеў на траву, апусціў у яе рукі. Потым, азірнуўшыся наўкола, ці не цікуюць чужыя вочы, па самую шыю апусціў у траву галаву. Нешта доўга нюхаў, да нечага прыслухоўваўся, і калі зноў узняў твар, на вачах былі слёзы. Ісцінны Бог уваходзіць у скамянелую душу, думаў Генрых, які ўвесь час крадком сачыў за князем праз вузкае акно епіскапскай чытальні. Яго радавалі змены, што адбываліся з князем Кукійноса. Князь у вачавіткі рабіўся спакойным, памяркоўным, ручным.
Калі скончыліся 2 сядміцы, Вячка папрасіў паклікаць епіскапа і аб'явіў Альберту, што аддае рыжскай царкве палову сваіх уладанняў. Прымае ленныя сцягі і гатоў пусціць у Кукійнос дойлідаў і рыцараў Альберта, каб узвялі яны каменны храм. Адразу сабралі капітул, на якім сам епіскап уручыў Вячку ленныя сцягі, абняў яго, пацалаваў, падарыў 10 баявых коней і 10 сталёвых рыцарскіх даспехаў. Вялікая радасць была ў рызе. Адслужылі месу, і Вячка, развітаўшыся з дачкою, Альбертам і Генрыхам, у суправаджэнні 20 рыцараў епіскапа накіраваўся ў Кукійнос. Над Рыгай бязважка плавалі маленькія пушыстыя воблачкі. Усю дарогу князь маўчаў, нечаму усміхаўся, на прывалах часта і доўга маліўся. Няўжо гэта той самы Вячка, адважны страшны князь, пра якога нам расказвалі столькі жахаў, дзівіліся рыцары. Ды гэта бяскрыўдны манашак, верабей, якога выпусцілі з клеткі. Некаторыя з рыцараў пачалі пазіраць на князя з пагардаю, пачалі кпіць з яго. Радаснымі крыкамі сустрэў Кукійнос Вячку. Амаль усе воі і гараджане высыпалі на вал. Поп Сцяпан загадаў ударыць у звон. Але твары ў кукійносцаў спахмурнелі і пацямнелі, калі яны зблізку ўбачылі свайго князя. Не, гэта быў не іхні князь. Стомлены, соннавокі чалавек сядзеў на запырсканым гразёю кані, абыякава і лена глядзеў на забаролы, на пад'ёмны мост, які апускалі перад ім. «Падмянілі нам князя», – разгублена сказаў старшы дружыннік Халадок, бачачы, як цяжка па-старэчаму злазіць Вячка з каня. «Ён жа птушкаю вылятаў з сядла». «А можа, тэўтоны мухаморамі атруцілі князя?» – ціха і спалохана спытаўся у стрыя Якава Мірошка. У гарэлай весі, чуў Мірошка, нявестка атруціла свайго свёкра. Цэлы санцаварот падлівала яму ў ежу адвар з мухамораў. Якаў і Мірошка глядзелі праз шчыліну ў забаролах, як павольна, быццам з неахвотаю, уз'ехаў князь на мост, як не ўзняў галаву, калі яго віталі кукійносцы. Здавалася, на шыі ў князя вісіць нябачны камень-жарнавік. Якаў прыкусіў губу, задумліва пазіраў на князя. Потым сказаў: «Не мухаморамі атруцілі нашага князя Мірошка. Навошта тэўтонам атручваць? Яны, каб захацелі, мячамі б яго засеклі. Горам бядой князя атруцілі». У гэты час перад гарадскімі варотамі паказалася княгіня Дабранега у суправаджэнні чалядніцы Куліны. Якаў спусціўся з вала, праціснуўся праз натоўп кукійносцаў бліжэй да Куліны, бо вельмі падабалася яму рускавокая чалядніца. Куліна ўбачыла яго, усміхнулася, радасцю ўспыхнулі смуглыя шчокі. «Добры дзень, княжа! Добры дзень, мой гаспадар!» схілілася ў паклоне, а потым пацалавала стрэмя Дабранега. «Добра, што прыляцеў голуб ясны на свой двор». Усе змоўклі, чакалі, што адкажа князь. Усе прагнулі пачуць першыя словы, якія ён прамовіць на роднай зямлі ў час вяртання. Але Вячка нічога не сказаў. Марудна злез з каня, падышоў да княгіні, тройчы пацалаваў яе і разам з ёю моўчкі пайшоў у свой церам. Кукійносцаў гэта страшэнна ўразіла і пакрыўдзіла. З усіх бакоў толькі і чулася: «Язык праглынуў князь у рызе, хвастом тэўтонскім зрабіўся. Моцнай бічоўкай прывязаў Вячку Альберт да свайго сядла». Самыя нецярплівыя і гарачыя прапаноўвалі паслаць ганцоў у Полацк і Літву, каб хутчэй прыслалі дапамогу супраць тэўтонаў, бо на князя Вячку ўжо нельга спадзявацца. «Заснуў наш князь», – сумам і горыччу сказаў Клімята аднарук Мірошку, калі ўсе дзеці, якіх ён вучыў, сабраліся на хорах у царкве. «Хто б мог падумаць, але пойдзем, дзеці, далей у навучанні». І князь Вячка і сапраўды спаў. Спаў ужо другі дзень. Заціх, як вымер, церам. Чалядніцы і халопы хадзілі на пальчыках. Жука-бурчуна,
які аднекуль з дзвіны заляцеў раптоўна ўцерам, лавілі вялікай гурбою і ўрэшце рэшт злавілі, хацелі раструшчыць, але дваровы хлопчык Анісім захныкаў і панёс яго з сабою, як жывую цацку. Дзіўныя сны сніліся князю. То стаяў ён пасярод жытнёвага поля, якое дыбілася крутымі жоўтымі хвалямі, пакрываючы князя з галавой, і толькі васількі, як халодныя сінія зорачкі, зрэдку мільгалі ў гарачай жаўцізне. То ўзбіраўся на высокую старую ліпу, і чым вышэй залазіў, тым усё больш маладзейшай рабілася ліпа. А на самым версе, на самай макаўцы дрэва, ён убачыў цёмна-зялёны пяшчотны ліст, які павольна калыхаўся, уздрыгваў на тоненькай карычневай ножцы. Захацелася князю сарваць гэты ліст, каб адчуць пальцамі клейкую ліпкасць зеляніны. Але загула, зашумела чалавечым голасам, закрычала старая ліпа. «Гэта мой сынок, гэта мой сынок!» Узмахнула ўсімі сваімі тоўстымі шурпатымі галінамі, напружылася ўсім маршчыністым ствалом і скінула князя бедалагу на зямлю. Моцна стукнуўся ён аб карані і прачнуўся. Ён ляжаў на мулкіх дошках свайго паходнага ложа і яшчэ адчуваў боль ад падзення, ад удару аб цвёрдыя карані. Ён узняў над сабою рукі, сціснуў іх у кулакі і чакаў са страхам, што не адчуе ранейшую сілу ў кулаках. Але сіла была бурлівая, хмельная, ранейшая. Тады ён рыўком скінуў з сябе покрыва, прухка ўскочыў на ногі, падбег да акна глянуць, светла або цёмна на дварэ. Быў самы поўдзень. Сонца, як маленькая распаленая грыўня, стаяла высока-высока ў небе, і ягоныя прамені, як вострыя залатыя мячы, рассякалі згусцелы ад спёкі блакіт. І Вячка засмяяўся. Ён смяяўся доўга, бязгучна. Было лёгка, было добра. «Я вярнуўся!» — крычаў у душы звонкі ярасны голас. Маладой чалядніцы ён загадаў, каб паклікала княгіню Дабранегу. Неўзабаве ў спачывальню ўвайшла Дабранега, разгубленая, спалоханая. Вочы заплаканыя і на шыі завязана чорная, прашытая залатой ніткай хусцінка. Вячка пацалаваў княгіню, зняў з яе шыі чорную хусцінку, шпурнуў прэч, сказаў: «Дзе моя кальчуга? Дзе меч Усяслаў?» «Ой, князь!» – прашаптала Дабранега, і ўся засвяцілася ад радасці. «А ты думала, што ў рызе я зрабіўся манахам?» – прытуліў яе да гарачых моцных грудзей Вячка. «Кліч сюды халадка. Толькі кліч, каб чужыя вочы не ўбачылі, каб чужыя вушы не пачулі». Прыбег старшы дружыннік Халадок. Вячка спыніў яго. «Што рабілі тэўтоны? Учора пілі віно і задзіраліся з полацкімі купцамі. Што робяць сёння? Сякуць камень плітняк за гарадскім валам, хочуць будаваць побач з тваім церамам крэпасць. Рыцар Готфрыд у іх старшы. Зброю ўзялі з сабой? Яны заўсёды ходзяць са зброяй і п'юць і робяць з мячамі на поясе. Але зараз горача, яны могуць распрануцца і быць без кальчуг і мячоў». Выслухаўшы такія словы Халадка, Вячка павесялеў, сказаў: «Прыйшлі да мяне двух спрытных, вёрткіх хлопцаў. Трэба, каб яны упільнавалі, чым займаюцца тэўтоны, якая ў іх зброя». Здавалася, майская бура ўляцела ў церам. Дружыннікі апраналі кальчугі, надзявалі шлемы, стараючыся рабіць якамага меней шуму, бралі шчыты, мячы, коп'і і лукі. Вячку прынеслі кальчугу, шлем і Усяслаў меч. Дабранега з паклонам падала цяжкі меч мужу. Сказала: «Будзь моцны душой і мячом, мой княжа. Святая Сафія глядзіць на цябе і чакае перамогі». «Ты на мяне глядзіш, Дабранега», – сурова усміхнуўся Вячка. «Памру, але гонар палачан не аддам на знявагу. Добрая будзе валка». Ён рашуча трасянуў мячом. У гэты час убеглі ў пачывальню Якаў Палачанін і Мірошка, абодва ўспатнелыя,
чырванашчокія. Тэўтоны камень сякуць у вялікай яме, выдыхнуў Якаў. Мячы і кальчугі звалілі на край ямы, мокрыя ад поту, як балотныя жабы. «Рубон», – ціха сказаў Вячка і выцягнуў меч. «Рубон», як парыў ветру, пранеслася па дружыне, што ўжо гуртавалася ва ўсіх пераходах церама. Гарадскія вароты былі загадзя адчынены, і дружына Вячкі, не сцішаючы хады, знянацку атакавала тэўтонаў. Вячка бачыў белыя спалоханыя твары ворагаў. Храбусцела жарства пад нагамі. Пахла свежаўскапанай зямлёй. Біцца ў яме было цесна, не хапала размаху руцэ, і князь толькі калоў мячом. Некалькі тэўтонаў паспелі схапіць зброю і стараліся аддаць жыццё як мага даражэй. Яны былі голыя, беласкурыя, слізкія ад поту, як рыбіны. Пахла потам, і гэты ненавісны пах раз'ярыў Вячку. Ён закрычаў: «Нікога не выпускайце з ямы! Сячыце ўсіх! Дачку Альберт мне ўсё роўна не аддасць! Табой ахвярую, дачка!» Дружыннікі з новай сілаю, з вялікай ярасцю рынуліся на тэўтонаў. Жменька ворагаў, што заставалася яшчэ жывымі, была пасечана на шматкі. Валка скончылася. Лясныя пчолы гулі над мёртвымі тэўтонамі. Чаіцы сумна крычалі на дзвіне. Вячка з хмурасцю глядзеў на справу сваіх рук, спытаўся: «Хто з нашых Богу душу аддаў?» «Дзецкага Грыкшу забілі», – адказалі яму. «Добры быў вой, прыгожа загінуў», – прамовіў Вячка. «Клічце айца Сцяпана і халопаў з церама. Трэба пахаваць усіх мёртвых». Вось і прачыталі мы ўрывак з рамана Леаніда Дайнекі «Меч князя Вячкі». Поспехаў вам, сябры! Да пабачэння!